Пад гукі аркестра рознакаляровае шэсце юнакоў і дзяўчат запоўніла адну з галоўных вуліц горада. Свята маладосці ўжо становіцца адной з візітовак вясны ў Брэсце. Я иду уже второй год в этой вот колонии. Мне очень нравится. И, конечно, хотелось бы, чтобы такие мероприятия проводились. И вот очень хорошо, очень так лестно даже, что инициатива отходила именно от нашего университета. Сёлета сярод удзельнікаў парада не толькі прадстаўнікі брэсцкіх ВНУ. Да свята далучыліся студэнты з усёй вобласці. Очень весело. У нас весна, у нас студенчество, мы радуемся, нам очень весело. Хорошая погода этому способствует. У інтэрактыўныя пляцоўкі ператварыліся некалькі знакавых месцаў пешаходнай вуліцы. Каля помніка тысячагоддзю Брэста студэнты чыталі вершы і ўзгадвалі беларускіх класікаў. А на пляцоўцы каля выставачнай залы вялікі флешмоб. Беларусь, страна моя, это Беларусь, любовь моя. З вуліц горада вялікае студэнцкае свята перамясцілася ў цэнтр маладзёжнай творчасці. Тут юнакі і дзяўчаты спрабавалі ўразіць журы рэспубліканскага фестывалю сваімі здольнасцямі і не толькі мастацкімі. У студэнцкім бюро крэатыўных ідэй адбылася прэзентацыя спецыяльнасцяў. І, канешне ж, мастацкая самадзейнасць. Так, напрыклад, будучы юрыст Александр Жирович упершыню прадставіў на суд публікі аўтарскую песню. Такие проекты нужны, потому что здесь молодежь может раскрыть свои таланты и проявить себя не только в плане учебы, но и немножечко с другой творческой стороны. Ужо ў маі лепшыя паспрачаюцца за званне пераможца фестывалю на рэспубліканскай сцэне. Каждый регион интересен своим студенческим творчеством. Брест каждый раз придумывает что-то совершенно новое, чем удивляет все жюри и всех зрителей, всех собравшихся. Наступнымі адрасамі творчага марафону стануць Баранавічы і Магілёў. Яўгеній Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».